Сел я писать. Сел я писать падкаст про Сергея Пісацкага і нечакана зразумеў, што ў мяне ўдома ёсць толькі расійскамоўны варыянт «Каханка вялікай мядзведзіцы». Вся моя калекцыя ягоных кніжак засталася ў Беларусі, а кніжка патрэбна мне зараз. Перакладаць з расійскай мне нават не ёмка. Таму я вырашыў заскочыць у кнігарню. Загугліў, высветлілася, што ёсць 3 асобнікі у ксенгарні варшавскай, і што гэта, піша 8 хвілін, але гэта маёй хадой, напэўна, 3 хвіліны. І наколькі я разумею, гэта вось тут. І зараз я набуду кніжку і буду перакладаць ужо з польскай. Можна казаць, з арыгіналу.